Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. З Духом Твоим. Благословлена Ти, Панна Марія, Богом Найвищейшим, перед усім жінками на землі, бо Он так узвеличив ім'я Твоє, що ніколи не сиде хвала Твоя з вуст людей. Гэтымі словамі антифона на ўваход пачынаем святую імшу, на якую збіраемся ў гэты суботні вечар, каб заносіць наша спольныя малітвы за заступніцтвам Найсвяцейшай Марыі Панны. І прадставім Богу нашыя просьбы, нашы інтэнцыі, нашыя падзякі, асабліва якія даручаем Богу ў гэтай імшы складковай. Молімся аб здароўі душы і цела, аб Божае благословенства і апеку Маці Божай для Тереси, Катажыны, Элы, Станіслава, Яна, за ксяндзоў, сёстры законныя і ўсіх працуючых пры касцёле, за дзяцей, унукаў, праўнукаў, а Божае благословенство, апеку Маці Божай і усялякія патрэбныя ласкі. Аб ласку здароўя, Божае благословенство, апеку Маці Божай, аб ласку міласэрнасці для Аліны, Андрэя, унукоў і праўнука. І тыя ўсе нашыя просьбы, якія ляжаць у нашым сэрцы, каб, дзякуючы нашай супольнай малітве, Бог нас выслухаў і адарыў патрэбнымі ласкамі. А на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці Найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Добрый Боже, сёння мы спашаны успамінаем Найсвяцейшую Панну Марыю, якую Ты напоўніў сваёй ласкай. Праз яе заступніцтва учыні, каб мы таксама былі годнымі прыняць паўнату Тваёй ласкі. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Чытанне кнігі Езуса Навіна. У тыя дні Езус Навін прамовіў да народа, кажучы: «Цяпер бойцеся Бога і служыце Яму ў праўдзе і шчырасці, адкіньце багоў, якім служылі продкі вашыя ў Месапатаміі і Егіпце, і служыце Пану. Калі вам здаецца кепскім служыць Пану, то зрабіце сёння выбар, каму хочаце служыць, ці багам, якім служылі продкі вашыя, будучы на другім баку ракі, ці багам амарэяў, на зямлі якіх жывяце. Я ж і мой дом будзем служыць Пану». Народ адказаў такімі словамі: «Няхай не здарыцца нам, каб мы пакінулі Пана і служылі іншым багам, бо Пан Бог наш. Ён вывеў нас і продкаў нашых з егіпецкай зямлі і з дому няволі. Ён учыніў перад нашымі вачыма вялізныя знакі і аберагаў нас на працягу ўсёй дарогі, якою ішлі мы, і сярод усіх народаў, праз якія праходзілі мы. Ён прагнаў перад намі ўсе народы, нават амарэяў, якія жылі на той зямлі. Таму і мы будзем служыць Пану, бо Ён наш Бог». Тады Езус Навін сказаў народу: «Вы не зможаце служыць Пану, бо Ён Бог святы і Бог зайздросны. Ён не даруе вам злачынстваў вашых і грахоў. Калі вы пакінеце Пана і пачнеце служыць чужым багам,
Ён адвернецца і спашле на вас няшчасці і згубіць вас пасля таго, як рабіў вам дабро. І народ сказаў Езусу навіну: «Не, мы будзем служыць Пану». Езус навін сказаў народу: «Вы сведкі супраць саміх сябе, што выбралі тое, каб служыць Пану». І яны адказалі: «Мы сведкі». Езус навін сказаў: «Дык адкіньце чужых багоў, што пасярод вас, і схіліце сваё сэрца да Пана Бога Ізраіля». І народ адказаў Езусу навіну: «Богу нашаму будзем служыць і слухацца голасу ягонага». І ў той дзень Езус навін устанавіў запавет з народам і даў яму наказы і пастановы ў Сіхеме. І запісаў Езус словы гэтыя ў кнізе закону Божага, і ўзяў вялікі камень і паставіў яго там пад дубам, што быў каля святыні Пана, і сказаў усяму народу: «Вось гэты камень будзе сведчаннем для вас, бо ён чуў словы Пана, сказаныя нам. Ён будзе сведчаннем для вас, каб вы не адракліся ад Пана Бога свайго». Тады Езус навін адпусціў людзей, кожнага да спадчыны сваёй. А пасля гэтага памёр Езус, сын Навіна, слуга Божы, ва ўзросце 110 гадоў. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Ти, Пане, частка спадщини моєї. Ти, Пане, частка спадщини моєї. Заховай мене, Боже, бо на Тебе сподяюся. Сказав я Пану, Ти мой Пан. Пан, частка спадщини моєї, келиха моєго, Ён лёс мой трымае. Ты, Пане, частка спадчыны маёй. Благословлю Пана, які дае мне параду, бо і ноччу вучыць мяне маё сэрца. Пана я маю заўсёды перад вачыма. Ён праваруч мяне, і я не пахіснуся. Ты, Пане, частка спадчыны маёй. Ты дарогу жыцця мне пакажаш, паўната радасці перад Табою. Вечнае шчасце праваруч Цябе. Ты, Пане, частка спадчыны маёй. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословленный Ты, Ойче, Пан неба і зямлі, бо Ты адкрыў таямніцы валадарства дзецям. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Хвала Тебе, Пане. У той час прынеслі да Езуса дзяцей, каб ён усклаў на іх рукі і памаліўся. Вучні ж папракалі іх. Але Езус сказаў: «Пусціце дзяцей і не забараняйце ім прыходзіць да мяне, бо такім належыць валадарства нябеснае». І, усклаўшы на іх рукі, пайшоў адтуль. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте, калі ласка, на хвілінку. Благословлены Ты, Ойче, Пан неба і зямлі, бо Ты адкрыў таямніцы валадарства дзецям. Умілаваны ў Христе Пану, браты і сёстры, напэўна, сярод нас ёсць мамы, таты, якія маюць сваіх дзетак.
Напэўна, хоць, можа, і мы і старэйшыя, мы таксама мелі сваіх мам, тат. У кагосьці, можа, яшчэ будуць свае дзеткі. І наогул, калі ў адносінах да нас, хрысціян, кожны з нас з'яўляецца сынам і дачкой нашага Айца Нябеснага. І сёння перад хвілінай мы заспявалі: «Благаслаўлёны ты, Пан, Ойча неба і зямлі, бо ты адкрыў таямніцы валадарства дзецям». Ён адчыняе сваю таямніцу перад намі, адчыняе сваё айцоўскае сэрца перад кожным з нас, хто пачуе і адчуе ў сабе ягоную любоў. Але Бог Айцец не выбірае. Ён кахае кожнага з нас. Сёння мы таксама прыходзім у нашу святыню, каб прывітаць нашага Айца Нябеснага, каб паслухаць навукі ягонага Сына, якога ён ахвяраваў дзеля нас, дзеля кожнага з нас. Кароткае Евангелие, але якое прыгожае. Езус абыходзіць гарады, вёскі, мясціны, дзе абвяшчае добрую навіну. Напэўна, быў змучаны падарожжамі, навучаннем. Але ён заўсёды меў час для тых, хто патрабавалі яго сэрца, яго дабрыні. І вось сёння мы чуем, як, напэўна, маці, перш за ўсё, маці прыносяць да Езуса сваіх дзяцей, каб памаліўся над імі, каб благаславіў ім. Вучні, можа, з добрай волі хацелі, можа, каб адпачыў іх настаўнік. Не ведаем, з якой прычыны, але досць жорстка забаранялі ім, дакаралі. І вось тут Езус вельмі моцна прамовіў: «Не забараняйце ім, дазвольце дзецям прыходзіць да мяне». Якая прыгожая сцэна. Можна сабе ўявіць, як Езус бярэ на свае рукі гэтых дзетак, прытуляе да сябе, благаслаўляе ім, моліцца за іх. Якія шчаслівыя матулі. Якія шчаслівыя былі ты, да каго дакранаўся Езус. Езус кажа: не забараняйце ім прыходзіць да мяне, бо такім належыць валадарства нябеснае. Ускладаў на іх рукі. Але таксама сёння Езус звяртаецца да кожнага з нас. Мы таксама з'яўляемся сынамі і дачкамі Бога, Айца Нябеснага. Чи я сам сабе не адмаўляю гэтага моманту спаткання з Езусам? Чи я сам сабе не забараняю уласнай воляй, сваім выбарам, каб Езус мяне благаслаўляў, каб ускладаў на мяне свае рукі? Калі я гэта учыню, то тады маё сэрца замкнёна на гэтую Божую ласку, Божую дабрыню, Божую міласэрнасць. А калі я яшчэ з'яўляюся маці ці бацькам, то як я тады магу выканаць абяцанне, прысягу, якую я даваў на хросце свайго дзіцяці? Калі на самым пачатку, калі святар задае пытанне, чи ты свядома гатовы выхаваць сваё дзіця ў веры, якой нас учыў Езус Хрыстус? А як я магу навучыць веры, калі я сам не жыву гэтай верай? Як я магу навучыць сваё дзіця, сваю дачку чи сына той любові, якая сплывае з сэрца
Божага. Як можа гэта дзіцятка навучыцца верыць і любіць Бога як свайго айца? Мы неадначасова апраўдваем сябе. Гэта вельмі часта можна пачуць, калі святар ходзя па калядзе у адведзенах душпастарскіх. Ці калі бацькі прыводзяць ужо сваё дзіця да першай споведзі, каб прыгатавацца. Чы ходзіце з дзеткамі, а яны маленькія, ім яшчэ рана, яны яшчэ не разумеюць. А тады запытайце сябе, калі вы, мама, тата, пачынаеце вучыць сваё дзіцё, што такое добра, што такое блага, вучыць маралі. Заўсёды адказваюць адразу. А чаму тады мы адкладваем, як вырасце гэтая твой сын чи дачка, вучыць веры, толькі тады, як ўжо вырасце? Колькі разоў можна спаткаць нават гэтых дзетак, якія прыступаюць да першай споведзі, якія нават яшчэ пражыгнацца не ўмеюць. А як ужо прыступілі, пытаюся, чи умее Ойче наш, здоровась Марыя? Не, забыўся, чи забылася, бо гэтай малітвы няма у хаце. Аднойчы я прачытаў такое высказывание. Калі дзіця хоць раз увидзе тату, які стаіць на малітве на каленях, ніколі не згубіць веры, бо видзеў гэтага моцнага чалавека, але які прызнае сваю слабасць перад Богам і моліцца за самых блізкіх, хто ў яе ёсць, за сваю жонку, за сваіх дзяцей. Якія ж прыгожыя і важныя словы. Калі тата моліцца за сям'ю, твае дзеці ніколі не страцяць веры. Сёння Езус звяртаецца праз вякі да кожнага з нас. Да нас, маладых, да дзетак. Да тых, хто, можа, прыгатоўваецца, каб стаць мамай, татай. І да нас, старэйшых. Да бабуль, дзядуль. Не забараняйце дзецям прыходзіць да мяне. Да іх належыць валадарства нябеснае. Не таму, што яны маленькія, неразумныя. Не, таму, што ў іх адкрытае сэрца. Яны адчыненыя на Божую ласку. Яны бесхітрасныя. Яны сэрцам адчуваюць Божую любоў і дабрыню. Яны не ўмеюць так быць амбіцыйнымі, амбіцыознымі, як мы, дарослыя. Яны не ідуць да свайго цэлю цаной другога чалавека. Яны вартыя таго, каб быць прыкладам для нас, старэйшых. Умілаваны ў Хрысце, пану, браты і сёстры, просім жа сёння нашага Збаўцы Езуса Хрыста, каб мы, таксама дзеці Божыя, ніколі не зачынялі нашых сэрцаў перад Божай любоўю, айцоўскай любоўю, які заўсёды нас чакае і спадзяецца на нас. Амен. Просячы заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, скіруем нашыя просьбы да Бога Айца Усемагутнага. Молімся за ўсіх дзяцей Касцёла, каб іх ажыўляла надзея спаткання з Багародзіцай у Хрыстовым валадарстве. Цябе просім. Молімся за святога Айца
каб Марыя, маці Касцёла, выпрасіла для яго шчодрыя небесныя дары. Цябе просім. Молімся за дзяцей, моладзь, дарослых і састарэлых, каб яны памяталі пра сваё пакліканне да вечнага шчасця ў небе. Цябе просім. Молімся ва ўсіх нашых інтэнцыях, якіх заносім да Бога падчас гэтай імшы складковай, каб, дзякуючы нашай супольнай малітве і заступніцтве Панны Марыі, мы атрымалі патрэбныя ласкі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, прысутных на гэтай святой імшы, каб мы даверыліся заступніцтву нашай небеснай маці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, выслухай нашыя просьбы, прымі нашыя малітвы і праз заступніцтва Панны Марыі адары нас сваёй ласкай. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою ему честь тут отдаем, о Мария. До Бога кличем мы с тобой, Магнификат, о Мария, ты, Мати Наисвятейшая, нам Збавцу Иисуса дала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою ему честь тут отдаем, о Мария. Моліцеся, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Добрый Боже, мы с радостью даем пошану Мати Твоего Сына и складаем Тебе гэтую ахвяру прославления. Просим Тебе, учини, каб сакрамент, у які переменяются наши дары, повеличил у них у нас ласку вечного откупления. Праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, аддаючы пашану Найсвяцейшай Марыі заўсёды Дзевы. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы,
ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвы паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойче Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарства і моц і хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим Перадайце ближняму знак супакою. покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами.
Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене, покликане до вечеру Ягоною. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слова, і буде оздоровлена душа моя. Наш Пан хлеб небесный меж нами живе, и Он сумным надею и радость дае, покорно сходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дае наш Пан, добрый пастырь, притулок слабым, дає літостиво у серці своїм, любов'ю святою лагодить нам боль, і сум роз'ясняє надію світлом. Наш Пан милосердный, Он любит свой люд, промень с неба шле у долину покут, шляхи человеку, каб тут осветлять, у серцах по небу тугу узбуджать. Вітай, Єсус, Бавця світу, Ти прийми наші співи, молитви, Божий Сине, Христе, да Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны, хвалы и подяки. О, Аллилуйя! Молимся. Пане наш Боже, умацованная небесным спожитком, покорно Тебе просим, учини, каб мы словами и учинками вызнавали Твоего Сына, народженого з Девы Марии, якого мы приняли у Найсвятейшем сакраменте, яки живе и владарить на веки вечные. Амен. Дякую всім за супольную молитву. За хвилину після благословенства еще занесем наши супольные молитвы до Отца Небесного, закликаючи заступництва на Маті Божої Ченстаховської. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай вас благословит Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану Богу. Gwiazdo śliczno wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos
Bądź pozdrowiona, Pani nasza, przez dziękczynienie dzieci Twoich, które wzruszone dobrocią Twego matczynego serca przynoszą do Ciebie swą radość. Wznieciłeś, o Pani, promyk nadziei i wskazałeś na ojcowską dobroć Boga i Stwórcy. Dziękujemy Ci, o Pani, za łaskę wiary, która prowadzi nas ku nieprzebranym zdrojom Bożego miłosierdzia. Dziękujemy za codzienne spotkania z Chrystusem, które umacniają nas w przekonaniu, że nie jesteśmy rzuceni w bezsens ludzkiego szamotania o codzienne przyjmujące sprawy. Powtarzamy, dziękujemy Tobie, Matko. Dziękujemy za wszystkich ludzi dobrych, których spotykamy na naszej drodze życia, a którzy nauczyli nas służyć innym. Dziękujemy Tobie, Matko. Dziękujemy za krzyże, próbę, jakie były naszym udziałem, a które nauczyły nas szacunku wobec sióstr i braci. Dziękujemy Tobie, Matko. Dziękujemy za radość i przyjemne chwile, które w monotonię życia wniosły trochę urozmaicenia tak potrzebnego do życia godnego człowieka. Dziękujemy Tobie, Matko. Dziękujemy za Twoją matczyną opiekę nad całym światem, który opornie dąży do swego celu wytyczonego przez Boga. Dziękujemy Tobie, Matko. Dziękujemy za Twoją matczyną opiekę nad Ojcem Świętym, Twoim wiernym czcicielem, który wciąż uczy nas całkowitego zawierzenia Tobie. Dziękujemy Tobie, Matko. W hołdzie dziękczynnym trwamy przed Tobą i nie przestajemy wysławiać Ciebie jako nasza Matka i Królowa. Przedstawmy Panu Bogu wszystkie nasze prośby, nasze intencje, szczególnie wzywając naszą Pani i Królową. Najdostojniejsza Królowo świata, Maryjo, zawsze dziewico, która porodziłaś Chrystusa Zbawiciela wszystkich ludzi i nieustannie wypraszasz nam łaski. Wysłuchaj nasze prośby i wychwalaj z nami Boga. Об здоров'ї душі і тіла, опеку Матері Божої Częstochowskiej для Тереси, Катажини, Ели, Станіслава, Яна. Подяка за księdzów, siostrów zakonnych i усіх pracowników Kościoła, za dzieci, unuków, prawnuków, a Boże błogosławieństwo, opieku Matki Bożej i wszystkie усілякі potrzebne łaski. A blasku zdrowia, Boże błogosławieństwo, opieku Matki Bożej i łasku miłosierności dla Aliny, Andrzeja, unuków i prawnuka. Po Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo Pani Jasnogórska, módl się za Maryjo Pani Jasnogórska, Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Świętego. Amen. Что за гэты день зрабілі, перагледзь наш Божа мілы, умацуй святыя чыны і прабач усе правіны, калі дрема супакоіць і во сне дай быть с тобою, пошли телу обновление, а сумлению очищение. Безупинно Твое вока бачить близко и далеко, ласки хто Твоей чакає,
под своею мій опекой, верный сторож человека, под своею мій опекой, верный сторож человека. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament